Процяглі екскурсії. Сьогодні нас чекає третій центральний музей міста Это место встречи добро белорусского народа, белорусской собирает вот такие чудовища. Для того, чтобы средства детей белорусами, какие могут мужчины набирать их маленьких детей. Это все очень удобно название человека. И в этой системе, которая живет. Для нас вельмі дзіўна чуваць саміх сябе, бо навокал гучыць родная мова, кітайская, англійская, замежжы, вельмі дзіўна, што людзі, якія знаходзяцца на іх радзіме, размаўляюць толькі па-руску. Яны не ведаюць сваёй мовы, яны не хочуць казаць, што яны беларусы, яны саромеюцца таго, што яны з'яўляюцца беларусамі. Ніводная нацыя ў сусвеце не адмаўляецца ад таго, што яна з'яўляецца носьбітам сваёй культуры, сваёй мовы, сваёй ідэнтычнасці.